З-за гэтай радыяцыі ў мяне ўжо 10 гадоў вялы ЧС. Шок-контент. Амаль няма наступстваў здароўю, апроч павышанай рызыкі рака шчытападобнай залозы ў дзяцей, якія пілі малако ў першыя месяцы з забруджаных тэрыторый. Вядома, былі наступствы для ліквідатараў, а іх было 600 000, але гэта асобная катэгорыя. Для агульнага насельніцтва, а таксама для нашчадкаў гэтага насельніцтва наступстваў амаль няма. І гэта не проста словы, гэта дадзеная навуковая справаздача. Справаздача гэта падрыхтавана Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя, а таксама з МАГАТЭ, Міжнароднай арганізацыі па атамнай энергетыкі. Цытую: «Немагчыма дакладна і надзейна ацаніць колькасць смяротных выпадкаў раку, выкліканых менавіта радыяцыйным уздзеяннем. Невялікія адрозненні ў дапушчэннях адносна радыяцыйных рызык могуць прывесці да значных адрозненняў у прагназаваных наступстваў для здароўя. Таму гэтыя ацэнкі застаюцца вельмі недакладнымі. А зараз па-чалавечаму і з нагляднымі прыкладамі, чаму яны не могуць высветліць гэтую заканамернасць. На год атрымлівае чалавек прыкладна дозу ад 1 до 10 мілізіверт, у залежнасці ад таго, дзе яны жывуць і як часта лётаюць і гэтак далей. За ўсё жыццё людзі назапашваюць ад 100 до 700 мілізівертаў. Вось гэта мінімум, а гэта максімум. А цяпер давайте паглядзім, колькі атрымалі людзі розных катэгорый за ўвесь перыяд пасля Чарнобыльскай аварыі. Людзі з асабліва забруджаных тэрыторый атрымалі 50 мілізівертаў. Людзі, якія жывуць у зоне адсялення, атрымліваюць дозу трошкі выш за 1 мілізіверт. То бок, адну драбінку зерня атрымліваюць кожны год, звыш натуральнага фона. То бок, за ўсё жыццё ад Чарнобыля гэтыя людзі атрымліваюць дозу менш, чым варыяцыя дозы ў залежнасці ад лакацыі на планеце Зямля. Тыя, хто насамрэч атрымаў вялікія дозы радыяцыі і ахвяраваў сваім здароўем, гэта ліквідатары непасрэднай аварыі. У іх былі зафіксаваны павышаныя рызыкі лейкеміі, у 2 разы павышаліся яны. А таксама катаракты. Смяротнасць ад рака павысілася прыкладна на некалькі адсоткаў у ліквідатараў, а гэта прыкладна 4000 выпадкаў. У той час, як у звычайнага насельніцтва, у кантамініраваных зонах або проста ў Беларусі, Расіі, Украіны было павышана менш за 1%. Прычына, чаму зафіксавалі праблему з ракам шчытападобнай залозы ў дзяцей, таму што звычайна такіх выпадкаў вельмі мала. У той жа час іншыя ракі вельмі цяжка, амаль немагчыма адрозніць ад выпадкаў рака, звязаных не з радыяцыйнымі прычынамі. Аднак варта разумець, што праз 40 гадоў павысілася рызыка раку па ўсяму свету, ва ўсяго насельніцтва. Часткова гэта праз тое, што рак гэта ўзрост асацыяваная хвароба. І ўзрост жыцця павысіўся, а значыць і рызыка захварэць на рак павысілася. Ну і дыягнаставаць мы сталі лепей, а значыць хваробаў зафіксоўваем больш. Людзі былі малаінфармаваныя, і людзі не малі даверы да дзяржавы, як і зараз. Вось тут і хаваецца шкода, пра якую не прынята казаць. Шкода ментальнаму здароўю. Гэта і пачуццё бездапаможнасці, і трывога за сваё здароўе, за здароўе сваіх нашчадкаў. Людзі спыняліся рабіць усё магчымае, каб клапаціцца пра сваё здароўе. Мінула 40 гадоў, і за гэты час дозы радыяцыі для пераважнай большасці беларусаў не перавысілі небяспечныя роўні. Людзі былі вымушаны пакінуць абжытыя мясціны, жыць у трывозе, невызначанасці, і таксама пагоршылася іх сацыяльна-эканамічнае становішча. Такія рэчы вельмі важныя, яны не могуць не паўплываць на здароўе фізічнае, але не ўсё так дрэнна. Добрая навіна ў тым, што вы можаце не хвалявацца за шчытападобную залозу сваіх дзяцей, таму што прычына гэтага раку – акумуляцыя радыеактыўнага ёда, які быў выпушчаны падчас аварыі. Але перыяд полураспаду гэтага ёда 131 усяго 8 дзён. А гэта значыць, што праз 10 перыядаў полураспаду, то бок 80 дзён, яго практычна не застаецца, як і няма рызыкі атрымаць яго ўнутр і атрымаць дзецям апраменьванне знутры. Але застаўся яшчэ іншы ізатоп. На дадзены момант самым небяспечным застаецца цэзій-137. Яго перыяд полураспада 30 гадоў. А гэта значыць, што спатрэбіцца 300 гадоў, каб ён распаўся. А таму зараз нічога не застаецца іншага, апроч як не чапаць закантамініраваныя землі. А таксама правяраць на забруджванне прадукты, якія атрымліваюцца з зон патэнцыйна забруджаных. Ну і важна ў гэтым кантэксце адзначыць, што можна праверыць ягады, прадукты, грыбы
Усё, што выклікае сумнеў на прадмет радыеактыўнага забруджвання ў цэнтрах гігіены і эпідэміялогіі. Я разумею, здароўе кожнага з нас гэта бескаштоўна, а веды гэта моц. Але хвалявацца наконт радыеактыўнага ёда ў шчыцепадобнай залозе гэта не дадае здароўя. Лепш сфокусавацца на тым, што дапамагае захоўваць здароўе. А гэта за 40 гадоў не надта змянілася. Добрае харчаванне, добры сон, а фізічная актыўнасць, а таксама менш хваляванняў, стрэсу. Гэтыя ўсе складнікі, яны ўплываюць на вашае здароўе нашмат больш, чым тыя роўні радыяцыі. З вами была я, Яна Карслян, кандыдат хімічных навук і старэйшы навуковы супрацоўнік радыяхімічнай лабараторыі. Усім добрага здароўя!